Пануе зноў на свеце лета. Няхай мы скардзімся падчас на спёку лішнюю, ды гэта прыгожы і найлепшы час. Вялікі дзень, святла даволі, шчыруе сонейка з вышынь, і людзі з птушкамі на волі шукаюць лекі для душы. У вёсках з водарам дзяцінства квітнеюць пышныя сады. Туды на крылах нам ляціцца у родны край, у рай святы. І лёгкім радасным куплетам пяецца ў сэрцы кожны сказ. Няхай ласкавым будзе лета да ўсіх, хто любіць лепшы час. Ляпілі дзеткі ручкамі, качалі, ім дадзены пушысты камячок. Бабулі вочкі поспех прыкмячалі, цярплівая далей вяла урок. Нічога, што адразу не ўсё гладка, яшчэ раз дазваляла паўтарыць. Ад радасці малечы білі ў ладкі, ледзь здолеўшы варэнічак зляпіць. А мудрая настаўніца падхваліць: «Ну, мілыя, цяпер адказны ход. Патэльню напалілі, будзем скварыць». Дапытлівы дзіцячы той народ за справаю цікавай назірае, як смажыцца, гатуецца іх твор. Хто з полымя і жару паспытае, хто больш за ўсіх зляпіў? Лес рук і хор птушыных галаскоў гамоніць шчыра, шчаслівае чуваць сэрца біццё. Бо добрай справе ўнукаў навучыла, хай возьмуць у дарослае жыццё урок бабулін і нясуць з сабою, як згадку пра малечую пару. І добраму, карыснаму, з любоўю пасля сваю навучыць дзетвару. Прачыстая дзева пасля дабравесця пайшла, паспяшалася у горнае месца сваячку абняць, што дзіцятка чакала. У садзе яе Лізавета спаткала. Ад радасці светлай яны абняліся, лазой вінаграднай іх рукі спляліся. Дзіцятка ва ўлонні ім знак падавала. І старыца мудрая дзеве сказала: «Адкуль мне такая вялікая радасць, саму Маці Божую бачу я зараз. Дзіцятка ва ўлоне маім весяліцца». І людзі ў тым краі прыйшлі падзівіцца, як ён нарадзіўся, Гасподні працеча. Але адбылася перш-наперш сустрэча, што з рэдкай іконы, з евангельскай праўды вяшчае нам сёння вялікую радасць. Няхай усе здаровенькія будуць. Ляціць малітва простая мая з надзеяй, што яе на небе чуюць святыя, да каго прыпала я. Няхай усе здаровенькія будуць, хоць ведаю, да неба вузкі шлях. Усе, хто ім ідзе, душой смуткуюць, бо крыж нясуць угору на плячах. Але няхай здаровенькія будуць, памілуе ласкавы Бог усіх. Палёгку незвычайную адчуюць, бо нехта ціха моліцца за іх. Анёлы і заступнікі святыя, узводзьце нас на неба за сабой. Няхай выпрабаванні ўсе зямныя пакрые хрысціянская любоў. А мне хочацца слухаць і слухаць іх размову і крочыць услед. З летніх нотак і пахаў і гукаў свой збіраць маляўнічы букет. Як у казцы вузенькай сцежкай запрашае лясок у цянёк і з пяшчотнай вячэрняй усмешкай адыходзіць у памяць дзянёк. Данясу беражліва да хаты цеплыню ад людзей дарагіх і падзякую Богу за свята, За шчаслівы ў жыцці светлы міг.